А навагодняя феерыя працягваецца. Больш за сотню хлопчыкаў і дзяўчынак з розных абласцей Беларусі прыехалі ў Мінск на святочны канцэрт у рамках акцыі «Нашы дзеці». Выхаванцы дамоў-інтэрнатаў і спецыяльных вучэбна-выхаваўчых устаноў сабраліся ў палацы Рэспублікі. Убачылі неонавае шоу, тэатралізаванае прадстаўленне, ну і, канешне, атрымалі салодкія падарункі. А забаўлялі дзяцей вядомыя артысты і тэлевядучыя. Очень здорово, что вот наши люди начинают понимать вот значение таких акций, да, когда дети приезжают в гости и хочется для них сделать хорошее. А вообще мы ездим во все эти учреждения для того, чтобы поздравить ребят с наступающим Новым годом и, естественно, подарить подарки. В Минске я был редко, очень редко. А сегодня вот приехал со спецшколы с друзьями вот с Солигорска. Как сюда въехали, не было ни одного столба, который не был украшен там гирляндой или какой-нибудь лампочкой красивой. Шикарная елка была, очень красивая, большая. Мне очень понравилось. Для маленькіх гасцей сталіцы распрацавалі насычаную забаўную праграму. Некаторыя дзеці Мінск наведваюць упершыню.